сць эксперты з камп'ютарна-тэхнічных і радыэлектронных прылат за апошнія гады павялічылася амаль удвая. Такой тэндэнцыю азначаюць судовыя эксперты гродзінчыны. Ка яшчэ пць год назад у вобласці праводзілася каля 400 таких даследаванняў, то цягам бягучага года гэтая лічба ўжо дасягнула 700. Такія лічбавыя доказы цяпер прысутнічаюць у кожнай пятай справе і, мяркуючы, па ўсім у бліжэйшай будучыні лічбавая крыміналістыка стане яшчэ больш запатрабаванай. У сувязі з гэтай матэрыяльна-тэхнічнай база ўпраўлення камітэта судовых эксперты з пагроззенскай вобласці пастаянна абнаўляецца. Супрацоўнікі рэгулярна павышаюць узровень асабістай кампетэнцыі. Прыняты комплексны падыход дазваляе паспяхова вырашаць складаныя справы і нарошчваць колькасць экспертных даследаванняў. Каждое пятое уголовное дело включает проведение одной экспертизы. То есть вы видите, как сместились оси, вы видите, как сместились приоритеты. Но что хочу сказать, что заключение нашего эксперта по данной категории дел, по данному виду экспертиз позволяет получать неопровержимое, достоверное доказательственное значение, которое потом используется в суде не только для подтверждения вины, невиновности лиц проходящих по уголовному делу, а также для выяснения мельчайших подробностей обстоятельств уголовного дела.